Я ўзыходжу на двор і кажу ёй са святам, і цалую знаёмыя родныя вусны, і бяру пад руку і іду з ёй у хату, дзе прыпечка б'е дух гарачы, капусны. Я гляжу ў яе вочы, што свеціцца шчасцем, глажу рукі сухія, прапахлыя зеллем, і хілюся да сэрца, а трэба пупасці перад ёю нядужнай сівой на калені. Вочы, маці, у доўгія зімнія ночы вы над намі вясёлымі зоркамі ззялі. Вы ў нясцерпнай дрымоте зліпаліся вочы і ўсё ж усміхаліся нам, забаўлялі. Рукі, маці, вы ў працы не зналі прынукі, вы насілі штогод мазалі, як бабіны, вы аж нылі ўвечары, мілыя рукі, спавіваючы нас перад сном галубіным. Сэрца, маці, наш боль быў тваім, не іначай, сорам наш ты насіла велізарным горам. Кропля ж кожная радасці светлай дзіцячай напаўняла цябе, разлівалася морам. А цяпер ёй адно б на сынка наглядзецца. Жаль і горыч і боль мне душу працінае. Як жа позна, як позна, любімыя дзеці, мы няўдзячнасць сваю разумець пачынаем. Шаснаццаць страшных, нясцерпных год штогадзінным болем адмергалі свой лік у матчыным сэрцы. 16 год чакання, надзей, нязбыўнага трывожнага спадзявання. Часам прыходзілі пісьмы ў розных канвертах і зусім аднолькавым зместам. Радавы, сподак Васіль Іванович у спісах забітых і прапаўшых без вестак не значыцца. Яны бянтэжылі і абнадзейвалі гэтыя пісьмы, але ішоў час, а надзеі не спраўджваліся. Суседзі часам казалі такое, супраць чаго з усёй матчынай сілай пратэставала сэрца, якое верыла і чакала удзень і ўначы. Гэтая вера трымала старую ў жыцці, вымушала на клопаты аб сабе, але ж гэтулькі год мінала дарэмна.